Выстава «Могилёвская фанфара» представила разнастайность стыляў і жанраў мастакоў і скульптараў Магілёўшчыны. Адна з лепшых мастацкіх выстаў апошняга часу. Так лічаць знаўцы, і таму тэрмін выставы ў зале на Болдзіна ў абласным цэнтры працягнуты да канца месяца. Выставу «Магілёўская фанфара» абласное аддзяленне Саюза мастакоў Беларусі прысвяціла 750-годдзю абласнога цэнтра. На ёй прастаўлены вельмі розныя карціны мастакоў. Ад рэалістычных рэтра-карцін Барыса Перваўнінскіх і пяшчотных кветачных пастэляў Святланы Строгінай да незвычайных імпрэсіянісцкіх пейзажаў Ігара Беспалава і адметных паралелямі з жыццём і светам мадэрнісцкіх твораў Леніны Сіваковай. Тут усе ў нас разныя байковыя, так кажам, гэтыя самыя мастакі, кожны па-свойму бачыць той свет і адлюстроўвае яго ў сваіх працах. Новыя формы і матэрыялы шукае мастак Юрый Несцярук. Яго карціна «Садам Хусейн» выканана не фарбамі, але попелам. На сімвал тленнасці жыцця ўсіх, ад каралёў да пешак. Яшчэ адзін твор «Зімовы краявід» нагадаў нам пра хуткую змену сезонаў. Гэта проста адносіны плям, рытмаў, колеру. Как бы мне важна было гэта вырашыць. Ну і некай сучаснай мовай, таму што мастак мусіць шукаць новых вырашэнняў, ці, як кажуць, развязанняў, знайсці некі свой асабісты падыход да таго, каб некія свае тэмы выказаць. І, канечне, на выставе прастаўлены скульптуры. На ўваходзе вас сустракае складаны філасофскі твор Андрэя Вераб'ёва. Але для аматараў іншых мастацкіх накірункаў таксама знойдзецца, што паглядзець. Мастакі гавораць, каб разбірацца ў сучасным мастацтве, трэба хадзіць на выставы, глядзець, разважаць і спрачацца. Таму запрашаюць усіх на Магілёўскую фанфару атрымаць свае ўражанні. Ілона Іванова, Юрый Аласцоў, навіны рэгіёна.